Прывітанне ўсім слухачам і гледачам Еўрарадыё. Мы ў жывым эфіры. Пятніца, блізка да апоўдня, значыць, на сувязі з намі блогер і палітык Александр Кнырович. Прывітанне, Александр. Дзень добры, Павел, дзень добры, паважаныя гледачы Еўрарадыё. Ну вось маю гонар, магчымасць асабіста павіншаваць вас з пераабраннем у каардынацыйную раду. Ветэран каардынацыйнай рады Александр Кнырович прайшоў па спіску Пракоп'ева Егорова на 3-м месцы. Пра гэта мы абавязкова пагаворым, але, магчыма, крыху пазней, пакуль вы збіраецеся, сябры, нагадаю вам пра канцэпцыю нашага стрыму. У Александра ёсць уласны YouTube-канал, які называецца Кнырович, кожны чацвер. Звычайна там выходзіць нейкі такі хлёсткі, як плюха, відос, прысвечаны нейкай актуальнай тэме, эканамічнай ці палітычнай. Вось на гэтым тыдні, напрыклад, гэта было відэа пра тое, ну як нам з Расіяй, як бы далей, да? Ці трэба роў з кракадзіламі на мяжы, да? Ці ўсё ж такі нейкім іншым чынам. Я думаю, што пра гэта мы таксама крыху пагаворым, але збольшага, безумоўна, будзем каментаваць, абмяркоўваць тыя навіны, якія нам падкінуў гэты тыдзень. Хаця пра Расію цікава, Александр. Калі вось у двух словах вашае меркаванне, да? Так што, ўсё ж такі роў з кракадзіламі? Ці мір, дружба, жвачка? Слухайте, ну, гэта вельмі добрае пытанне, і я зноў тут буду таким, ведаеце, у таким становішча, калі я нешта гавору, а нашы гледачы, ну, закідаюць мяне камянямі. Гледзячы, што гаворыце. Але я гэтага не баюся, таму глядзіце, што адбываецца. Ёсць пазіцыя ёсць такая, што незалежная Беларусь павінна ў першы жа дзень укапаць гэтыя слупкі паміж дзесьці у гэтым самым пад Смоленском, как бы правесці гэты дрот, как бы подключить электрычнасць і сказаць: больше сюды ніколі не прыходзіце і не звоните сюды, у вас вось там есть Чачня, Китай, как бы Узбекистан, а мы тут з Европой. Есть такая позиция, і яна, конечно, вельмі дрэнная для будучыні Беларусі. Чаму? Таму што так, залежнасць гэта недобра. Залежнасць больш чым 60% гандлёвых сувязей, гэта вельмі манапольная залежнасць, і мы разумеем, што зараз і за гэтую цягнуць Лукашенко, Кремль цягне, і за даўгі яго ён таксама цягне, і за шмат якіх яшчэ гэтых малых нітачак і дробных. Мы прывязаны да Расіі. Але калі прыйдзе, ну, напрыклад, прыйдзе новая Беларусі, прыйдзе нейкі новы прэзідэнт, дай Бог, ім будзе Бабарыка, і скажуць вось так, то гэта будзе азначаць, што праз, ну, не тыдзень, гэты тыдзень гэта такое вельмі хуткі час, але праз некалькі месяцаў узровень жыцця ў Беларусі будзе на 30% менш. Трэба разумець, што гэта азначае, што вот сёння абарваць все сувязі з Расіяй, гэта азначае ўраніць узровень жыцця на 30%, так як гэта было ў пачатку 90-х. А гэта азначае наступнае, што гэты прэзідэнт Бабарыка не ўтрымаецца ў сваім крэсле, ну, больш за гэты самы 3-4 месяцы. Ну, я нават скажу далей, да, гэта азначае, што людзі вельмі хутка пачнуць сумаваць па папярэднім прэзідэнце, пры якім у іх узровень жыцця-то быў ого-го у параўнанні з тым, які вось взяў і абваліўся, да? Ну, а гэтага, мне здаецца, ніхто не хоча. І вот Александр такі вузел, да, абмаляваў нам. З аднаго боку, канешне, ну, не хочацца, прынамсі, з гэтай Расіі, якая сёння ёсць, да, нічога агульнага не мець. А з іншага боку, ну вот за гэта давядзецца заплаціць, і, магчыма, заплаціць рэстаўрацыі, напрыклад, рэжыма там і так далей. Но я вам накіну яшчэ пару таких момантаў. Калі мы паглядзім все ж таки не на Беларусь, якая парве сувязі, не будзе увогуле гандляваць з Расіяй, не будзе мець ніякі сувязі, а, напрыклад, на сённяшні Еўразвяз. У яго было вялікае жаданне 2 гады таму не купляць у Расіі газ. Яны нешта зрабілі, і зараз залежнасць ад газа еўрапейская была 30%, зараз яна толькі 13%. Але гэты 13% Европа все яшчэ купляе ў Расіі. Ніхто не парваў з Расіі сувязі, ну так, цалкам. Далей, калі мы паглядзім на страны Балты, то там у 3 странах экспорт у Расію гэта прыкладна 5% усяго экспорта. Так, гэта не шмат, але ўсё ж такі ён ёсць. І ніхто не ставіць пытанне о том, што давайте не будзем гандляваць з, ну, практычна фашысцкай Расіі. Или калі мы паглядзім на самае жудаснае,
то сёння Украіна адначасова і ваюе з Расіяй, і адначасова пампуе газ з Расіі ў бок еўразвязу. У мінулым годзе было 14 мільярдаў, напэўна, кубоў, калі не памыляюся. Праз Украіну как бы было прапампована, Еўропа гэта газ купіла, Украіна атрымала грошы за транзіт, нягледзячы на тое, што Расія бомбіць, сёння бомбіць Харкаў. Таму гэтае пытанне, вот гэтая пастанова вопроса, пытання аб тым, што а давайте заўтра ўсё, нічога больш не будзе, яно дэмагагічнае, яно можа існаваць толькі ў галовах тых людзей, якія нічога не разумеюць у эканомікі, і як гэта ўсё павязанае паміж сабой. І аб гэтым наш відос. І я разумею, што гэта будзе вельмі спрэчным тэзісам, але у нас ёсць две мэты. Нам патрэбна адарваць углевадародную зависимость ад Расіі, каб у нас было шмат пастаўшчыкоў, каб мы не мелі гэтай залежнасці. І па-другое, нам трэба, каб Беларусь выйшла на нармальны рынок пазык еўрапейскі мировы, каб яна не была залежная ад Расіі вось гэтым на 60% у пазыках. Гэта две задачы, якія мы павінны выканаць. А все астатняе, гэта нармальны рынок. Будзе добра купляць у Расіі, будзем купляць у Расіі. Будзе добра купляць у еўразвязе, будзем купляць у еўразвязе. Не трэба так ставіць пытанне, заўтра роў і ўсё. Не будзе рва, але мне здаецца, што каб стасункі новай Беларусі з Расіяй складаліся, Расія мусіць ўсё ж таки неяк змяніцца. Так, зразумела, яны будуць захоўвацца і з гэтай старой Расіі. Вось зараз ужо на вельмі тонкі лёд я заходжу, да? Але Александр прывёў прыклады, што нават Украіна, якая ваюе з Расіяй, дакладней, Расія ваюе з Украінай, да? Але тым не менш яна працягвае з ёй падтрымліваць бізнес-стасункі. Для мяне, канешне, гэта даволі дзіка выглядае. Гэта як быццам бы 23 чэрвеня у Еўропу праз мяжу СССР і Нямецчыны, якая праходзіць, значыцца, па выніках раздзела Польшы, да, па выніках далучэння заходняй Беларусі да СССР, да, працягваюць ісці эшелоны з пшаніцай. Уявіце сабе, да, гэта немагчыма. Для мяне гэта падкрэслівае гэты штучны абсалютны характар гэтай вайны, гэтай расійскай агрэсіі абсалютна не патрэбны, да, калі гэтая вайна настолькі штучная, што яна не спыняе бізнесы важныя, да. Зразумела, чаму не спыняе. Там інтарэсы Еўропы, там інтарэсы Расіі, там і так далей. Вось. Все працягнецца, да, па факце. Тут я яшчэ хацеў бы звярнуць увагу на вельмі цікавую рэч, што, да, Расія працягвае гандляваць з Еўропай, Еўропа працягвае гандляваць з Расіяй, але і Беларусь тут як тут. І Еўропа працягвае гандляваць з Беларуссю, Беларусь працягвае гандляваць з Еўропай. Вось учорашняя навіна, што Беларусь і Расія толькі цяпер у дачыненні да іх уводзяцца санкцыі, а дакладней нават не санкцыі, а проста падвышаная пошліна на імпарт у Еўропу, на экспарт у Еўропу, да, Еўропа ўводзіць пошліну на імпарт з гэтых краінаў сельскагаспадарчай прадукцыі. Таго самага, напрыклад, шроту, пра які праводзіліся расследаванні недаўна, і пад відам польскага прадпрымальніка тэлефанавалі беларускаму там пастаўшчыку, і ён казаў: да нармальна, няма пытання. Давайте документы, в документах будзе напісана, што это там оттуда і оттуда, спакойна, все, карацей, будзе зроблена. І вось гэты гандаль працягваецца, але не ўсё добра. І пра гэта, напрыклад, сведчыць тое, пра што мы далей пагаворым, тое, што Лукашенко пачаў збірацца ў Манголію, абвешчана пра 4-дзённы візіт. Зразумела, у Манголію летець доўга, ужо як заляцеў, да, то трэба там крыху часу пабавіць. Візіт, які робіцца з мэтай, зацытую, максімальна поўна раскрыць патэнцыял беларуска-мангольскіх стасункаў. У мяне такое пытанне. Раней неяк не было нагоды раскрываць, значыцца, максімальна поўна, да? А цяпер надо раскрываць. А што здарылася, да? Не ад хорошага жыцця, мне здаецца, мы едзем раскрываць Манголію патэнцыял стасункаў максімальна, да? А таму што, з іншымі краінамі, якія пабліжэй, не раскрываецца. Нават уже мінімальна в некаторых сферах не раскрываецца. Александр, што думаеце з гэтай нагоды?
Ой, я думаю, что чем бы дитё не тешилася, лишь бы жрать не просила. Ведаеце, Ну тут я не гэта ўпэўнены что так атрымаецца, Александр, калі шчыра распавяду ну, пазней чаму. ну, справа ў тым, што калісьці тэма Манголіі уже ўздымалася, і тады я глядзеў лічбы, зараз не памятаю уже дакладна, але калі я глядзеў на эканоміку Манголіі, яна трохі меней развітая за Беларусь, а яна хутка развіваецца, але там так вельмі добра сядзіць Кітай, і Кітай сядзіць на мангольскіх гэтых карысных выкапні правильно по-беларуску Так, ці не? так, Александр, менавіта так і Дзякую трэба. Дзякую вам за гэтае слово. Кітай сядзіць на мангольскіх карысных выкапні, добра іх там адтуль пампуе, і канешне Кітай з'яўляецца галоўным гандлёвым партнёрам для Манголіі. Я не ведаю, што можа прапанаваць сённяшні Лукашенко Манголіі такого, чаго няма у Кітаі. Таваразварот у нас паміж Манголіяй і Беларусю вельмі і вельмі малы, і я наогул я не бачу перспектыў. Што мы туды можам прапанаваць? Ну не ведаю, грашэй у нас няма. Наша тэхніка, яна прайграе зараз кітайскай у Расіі. Гэта азначае, што вядома, яна будзе прайграваць і у Манголіі. І так далей, калі мы будзем так разважаць, то мы пабачым, што гэта такі нармальны турыстычны візіт. А сувязі, аб якіх сёння гаворыць прапаганда, аб тым, што у нас былі такія вельмі добрыя сувязі ў перыяд Савецкага Саюза паміж Манголіяй і СССР, і трэба іх аднаўляць. Ну так пад гэтымі сувязямі былі палітычныя падставы. Манголія была сацыялістычнай і вельмі слаба развітой рэспублікай, і яна атрымалася за кошт савецкіх грошай, але зараз уже зусім іншыя часы. Манголія, не магу назваць яе дэмакратычнай страной, але яна больш дэмакратычная ў некалькі разоў, чым Беларусь. Яна развіваецца па сваём шляху, і напэўна, людзі, якія зараз жывуць Манголіі, і не ведаюць, што існуе такая краіна Беларусь. Дык і савецкіх грошай, уласна, якія цікавілі Манголію ў савецкія часы, у Лукашэнкі няма. Александр, уласна, з гэтага пачаў, што грошай няма. Прапанаваць, як бы мы можам шмат чаго, у тым ліку, сельскагаспадарчую тэхніку, напрыклад. Але тут таксама засада. Рэальна, і беларускія мазы, і там трактары, і камбайны, яны ўжо цяпер на расійскім рынке прайграюць Кітаю. Так што? Але ёсць у мяне ідэя. Пачакайце, тады я спачатку скончу сваю думку. Так што Манголія знаходзіцца ў вельмі такім зручным становішчы, каб максімальна развіваць гандлёвы абарот з Беларусю. Беларусь ёй набывайце, а Манголія дарагавата. Дарагавата, у нас ёсць тут танней, да? Прадавайце танней. Тады будзем набываць. І што будзе далей? Вось Александр сказаў, есці не просіць. А мы ж ведаем пра гэтую практыку экспартных крэдытаў. Далей Беларусь проста тупа будзе дзеля статыстыкі, дзеля таго, каб максімальна развіваць стасункі. Сама аплачваць Манголіі пастаўкі сваіх прадуктаў. Будзе называцца гэта экспартны крэдыт, такія ўжо атрымліваюць некаторыя краіны. Сёння афрыканскія ў першую чаргу. Значит, беларускія трактары будуць ехаць у Манголію, а беларускія грошы будуць заставацца ў Беларусі, у прынцыпе, а трактары будуць атрымлівацца ехаць туды бясплатна. У надзеі, што калі-небудзь мангольскі ўрад, падабрэе, не ведаю, расшчедріцца, да, і гэтыя крэдыты аддасць. Вось Александра не было лічбаў пад рукамі. Я магу сказаць, што гандлёвы абарот, ён боўтаецца там ад 20 до 50 мільёнаў долараў, відаць, да, долараў, і ён вельмі выгадны для Беларусі, таму што Беларусь, напрыклад, у Манголію сёння 43, вось у 21 годзе, на 43 мільёны долараў пастаўляла нейкай прадукцыі, а Манголія толькі на 14 000 за гэты год. То бок, ён весь такі, Беларусь нешта ў Манголію згружае, да? Ладно, удвая мы павялічым. Гэта нерэальна насамрэч лічба, да, але удвая. Будзе 80 мільёнаў. Прычым, якія Манголія возьме ў крэдыт у Беларусі, да? Я не бачу ні прарыва, ні выратавання для лукашэнкаўскай эканомікі, але 4 дні ў Манголіі,
неблага. Александр, прабачце, што я вас да вот так вот перабіў. У вас была нейкая крэатыўная ідэя, я бачу па вачах. Слухайте, ну, па-першае, дзякую, што вы нагадалі гэтыя лічбы. Так, яны былі менавіта такія, а гэта азначала што? Што натуральным чынам нам нічога не патрэбна ў Манголі. Няма нічога такого ж, каб, ведаеце, прадпрымальнікі мангольскія шукалі рынок, куды гэта збыць, і вось яна, Беларусь, папёрла. Няма нічога такого, што нас цікавіць у Манголі. А прапанова у мяне была прорывная такая. Сякеры. Сякеры ад горызонта. Ну, каб сячы славутыя мангольскія лясы, як мы разумеем. То бок, такія віртуальныя сякеры для віртуальных лясоў, але гандляваць, канешне, можна. Тут вы мне нагадалі вось гэты класічны прыклад, каб прадаць асадку, да? Вось мне здаецца, прадаць манголу сякеру, гэта будзе круто. Да, потому что, ну, мы ж разумеем, што краіна уяўляе сябе, ну, амаль бясконцыя такія стэпы, вось, і рубіць там асабліва няма чаго. Сябры, яшчэ адна такая у мяне рэмарка. Згадаўся мне візіт Пуціна ў Кітай недаўні. І я бачу загалоўкі класныя, знайшоў гэты артыкул пра стратэгічныя хряшчы. Да, там Путин с Си Цзиньпином подписали 12 дамоваў, и, ну, журналисты писали про тое, что Китай погодзіўся покупать у России. Топинамбур, субпродукты с яловичины, хряшчы и страўнікі. Ну, вось мне здаецца, што гэта будуць дамоўленасці з Манголіяй і Лукашэнкі прыкладна на такім жа ўзроўні. Вот хряшчы, там, не ведаю, можа быць, у іх же там, мне здаецца, да таго ж з засваяльнасцю малакапрадуктаў і малака нейкія, ну, іншыя асаблівасці арганізма, да, чым у нас. Ну, то бок і тут звужаецца рынок. Карацей, карацей, але прапаганда, канешне, нам спяе песню пра беларуска-мангольскія адносіны. Александр, папрашу вас цяпер перайсці на тэму каардынацыйнай рады, тым больш, сябры, што прыйшоў данат нам праз YouTube, і прыйшло пытанне ад чалавека, які гэты данат зрабіў. Зараз я яго агучу і просто нагадаю вам магчымасць такую, да, што можна нам заданаціць крышачку. Вось, можна задаць пытанне разам з данатам, і мы на гэтае пытанне адкажам, як зможам, ну, ці прынамсі пераадрасуем яго нашаму спікеру. Александр, пытанне не зусім прыемнае, але нармальнае. Выбары ў каардынацыйную раду разбурылі міф, што з'ехалі сотні тысяч актыўных беларусаў, для якіх дэмакратычныя сілы гэта аўтарытэт. І яны сядзяць, чакаюць загады ад Пракоп'ева, Латушкі, Ціханаўскай, хата з крайніх за мяжой не менш, просто актыўныя могуць быць за мяжой грамчэй. Пагодзіцеся вы з такой вось даволі песімістычнай пазіцыяй? Ну, я, конечно, не пагажусь. Не пагодзіцеся. І ў гэтай таксама буду, ізноў я буду аптымістам. Так. Чаму? Ну, ведаеце, мы атрымалі тот вынік, які атрымалі, 6723 голасы, і дзякуй вялікі ўсім, хто прагаласаваў, дзякуй за гэтую падтрымку. Калі ў мяне пыталі, колькі будзе галасоў, я, так, ведаеце, вельмі так сціпла казаў, ад 5 тысяч до 100 тысяч. І 100 тысяч гэта, канешне, была мара, ну, как бы, калі мы разважалі ўсё ж таки больш так неяк спакойна, то гэта было каля 30, ну, магчыма, 50 тысяч. Гэта был максимум, якое магло быць. Атрымалі бы мы 7 тысяч, атрымалі бы мы 27 тысяч. Размова была б тая ж самая. Размова была б тая ж самая аб тым, што, ну, глядзіце, там ніхто не прагаласаваў. Але трэба разумець, пачаму так, што адбылося? Трэба разумець, што адбылося. Па-першае, людзі ў 2020 годзе, калі ішлі на гэты выбарчыя участкі, галасавалі за Ціханаўскую, яны разумелі, што ад гэтага, непасрэдна ад гэтага залежыць іх жыццё. Што ты робіш справу, якая дазволена дзяржавай, і ты разумееш, што заўтра, магчыма, краіна павернецца да свету, за кіраўніцтва краіны не будзе сорамна кожны дзень. І таму людзі ішлі галасаваць. Сёння людзі не вераць, не видзяць і не бачаць ніякай сувязі паміж іх галасаваннем за дэлегатаў каардынацыйнай рады і зменай у іх асабістым жыцці. Што ў Беларусі, што за межамі. І гэта нармальна.
Гэта натуральна, таму што гэтай сувязі наўпроставай няма нічога такого, няма ніякага такого, ведаеце, спецыяльнага прыёмчыка, які зараз прыменіць там ці Латушка, ці Пракоп'еў, і заўтра ўсё зменіцца. І таму людзі натуральным чынам вырашылі для сябе, што не гэтая рызыка не збалансаваная з вынікамі. І я іх у гэтым падтрымліваю. Таму мы казалі вельмі, што можа будзе 30, можа будзе 50 тысяч, не болей за то. По-другое, давайте узгадаем, што гэта было. Што на працягу некалькіх тыдняў прапаганда рабіла, не мы абмяркоўвалі, што робіць Лукашенко, а прапаганда абмяркоўвала, што робіць мы. То бок повестка цалкам была на нашай старане, і ўсе прапагандысты, пачыная, не ведаю, ад Мукавойчыка і заканчваючы гэтым самым Гайдукевічам, выказаліся. Пачыналі з таго, мне гэта ўвогуле не цікава, і потым на 7 минут чаму гэта не цікава. Я бегла за вами 4 кіламетры, каб распавесці, наколькі вам неабыякавы, да. А што зрабіла КДБ? Мы бачылі DDoS-атакі, мы бачылі гэтай правакацыі з гэтымі спісамі, адчыненымі спісамі гэтых падпісчыкаў у гэтых самых у сацыяльных сетках. Мы бачылі VPN, который не працуе, і шмат чаго яшчэ. І КДБ працавала супраць нас. І дзякуй Богу, што яна працавала супраць нас, таму што яна была занятая. Яна не рабіла нешта іншае дрэннае. І былі нашы сябры, якія зараз у нас зусім не сябры, якія як быццам дэмакраты, якія распавядалі, што чаму гэта нельга рабіць, чаму гэта ўсё неправільна і таксама. І астатняе, што было, у нас не было падтрымкі Светланы Ціхановскай. Прабачце, але ее не было. І таму сённяшнія 6723 голасы, у меня ўсё нормально, я вельмі упэўнена себе адчуваю, і гэта той вынік, такі, ведаеце, чэсны, шчыры такой погляд у свет, што рызыкаваць. Шмат людзей гаворылі аб тым, што так, я сёння знаходжуся там дзесьці ў Гданьскі, але я не ведаю, можа я паеду на радзіму калісьці, і мне не трэба ў тэлефоне гэтых слядоў, якіх няма, але не трэба. Таму я не засмучаны, у меня ўсё нормально. Коордынацыйная рада сфарміравана, яна пачне працаваць, і болей за то я ўпэўнены, ведаеце, я размаўляю з людзьмі. Учора у меня вельмі добры хлопец падвозіў мяне на таксі, і размова з ім меня вельмі натхніла, таму што большасць нармальных людзей глядзяць на тое, што мы з вами робім, глядзяць на Коордынацыйную раду. Яны не галасуюць, яны не пішуць нічога ў каментарыях такога, ведаеце, абуральнага, але яны падтрымліваюць тым, што яны за нас па прынцыпах. Таму, калі будзе рэальная магчымасць, калі будзе гэтае акно магчымасцей наступнае, я ўпэўнены, што нас яшчэ вельмі здзівяць і тыя беларусы, якія знаходзяцца за мяжой, і тыя, якія знаходзяцца ўнутры краіны. І апошні. Так, была нагода сумаваць, калі мы глядзелі на гэтыя лічбы. Але давайте паглядзім, як адпрацавалі незалежныя СМІ, вельмі добра, як адпрацаваў Павел Лібер, ён пераграў КДБ, і я шчыра ў гэтым упэўнены, што тое, што ён зрабіў бяспечную сістэму галасавання, і яна адпрацавала, ніякіх зліваў не было. І ён вялікі, аб гэтым трэба пісаць ужо кніжкі, гэтай кейсы трэба распавядаць па ўсяму свету, як гэта было. І трэцяе, у нас была выбарчая камісія, да якой няма ніякіх пытанняў, якая адпрацавала, шчырыя, сумленныя людзі адпрацавалі, мы ведаем, што стаўленне было роўнае да ўсіх, што ты вядомая ў Беларусі фігура, што ты радавы нейкі кандыдат, было роўнае стаўленне да ўсіх, і таму у нас ёсць сістэма, якую можна далей разгортваць і развіваць. Таму ў рэальных умовах ціска, умовах палітычных рэпрэсій 6723 чалавека, для мяне гэта нармальны такі станоўчы вынік. Магло быць болей, паглядзім, што будзе далей. І самае галоўнае, гэты мандат на працу Коордынацыйнай рады зараз павінен быць рэалізаваны. Таму што калі мы праз 2 гады будзем казаць, зноў нічога яны не зрабілі, трэба яшчэ ім даць нейкі давер, гэта ўжо будзе выглядаць неяк дзіўна. Таму зараз трэба сканцэнтравацца не тым, як мы галасавалі, а на тым, што будуць рабіць гэтыя людзі. У першую чаргу, канешне, тыя, хто перамаглі, гэта каманда Латушкі, мне вельмі цікава, якую пазіцыю ён зойме і што ён будзе рабіць з гэтай перамогай. Вось ужо кажуць, што калі прыплюсаваць да мандатаў, якія атрымала каманда Латушкі і Руху за свабоду, мандаты, якія атрымаў спіс Пракоп'ева і Егорова, то атрымаецца 41.
41 гэта палова плюс 1. То бок, ну, в прынцыпе, так вымалёўваецца нейкая кааліцыя, да, але з іншага боку, я так разумею, што спісы неаднародныя, і гэта як, у прынцыпе, ва ўсіх парламентах нехта са спісу можа не прагаласаваць за пэўнае рашэнне, атрымацца ізноў 40, як бы, да, і гэтак далей, і гэтак далей. Так што нас чакае, безумоўна, цікавае развіццё, цікавая палітычная барацьба і гэтак далей. Але ўсё ж такі я хачу дабіць пытанне пра хатаскрайнікаў. Ну, вось людзі відавочна, што да, з'ехалі, да, шмат, але ў тым ліку, ну, я не ведаю, гэта галасаванне пацвердзіла тое, што з'ехала шмат людзей, якія што ў Беларусі не цікавіліся палітыкай, што як бы і у Польшы вырашылі не цікацца палітыкай, як напісаў Іван Шыла, жывуць у кайф, уладковваюць сваё жыццё, стартуюць бізнесы розныя, там наражаюць дзяцей і гэтак далей. І як бы інтарэсу да палітыкі наступны раз прачнецца, калі раптам Польша, напрыклад, вырашыць пазбаўляць людзей ВНЖ, там, і высветліцца, што нехта мусіць размаўляць з палітыкамі польскімі, усімі, там, і гэтак далей. Коордынацыйная рада ёсць, яна ў прынцыпе будзе, мне здаецца, да, але вось падыход людзей такі, ён жа існуе. Ведаеце, гэта быў вельмі добры артыкул, і я яго таксама чытаў. І там стаіць пытанне, галоўнае пытанне, якое не датычыцца ні дэмакратычных сілаў, ні Лукашэнкі, нікога іншага, яно датычыцца цалкам беларускага грамадства. Мы разумеем, што ў нас, ну, ведаеце, усе 130 гадоў расійскай імперыі, 70 гадоў Савецкага Саюза, то бок 200 лет, а можа і раней, ніхто не прапаноўваў ніякай адказнасці грамадскай, не прапаноўваў нічога выбіраць, не прапаноўваў ніякія варыянты і не прапаноўваў вот гэтага пачуцця, што краіна – гэта мая краіна. І таму гэта вялікае пытанне, як людзі, ведаеце, жывуць сваё жыццё. Вось дзесьці есть там прэзідэнт, ці ну нехта іншы парламент, які ўсё вырашае, а есть моя асабістая сацыяльная жизнь. А паміж імі, вось маё адчуванне, што ёсць некаторыя мы, якія цалкам разам, і у якіх ёсць інтарэсы, якія павінны прад'яўляць гэтыя інтарэсы палітыкам і патрабаваць, каб яны рабілі тое, што яны жадаюць. Вось гэта ў нас, канешне, зусім мала развіта, но яно і не магло быць так развіта. Нам яшчэ, ведаеце, калі б у 2020 годзе была сапраўдная перамога, то нам патрэбна было яшчэ шмат чаму вучыцца у гэтым сэнсе. Ну і зараз той самы час, калі патрэбна вучыцца, ну так, мы разумеем, я згодны са спадаром Шыла, што гэта вось такое адлюстроўванне стаўлення. Я тут пажыву сваё жыццё, а нехта потым будзе нешта рабіць, нешта абараняць, а я сам ні на што не ўплываю. Ну так, напэўна так, але гэта, ну, гэта праца, гэта шлях. Гэта не, ведаеце, гэта не тое, што ёсць замацавана назаўжды і ўсё. Ну, урэшце рэшт, жывучы ў Літве, у Польшчы, людзі будуць назіраць, як працуюць гэтыя інстытуты, будуць бачыць, які удзел у грамадскім жыцці, у палітычным жыцці прымаюць, ну, іх суседзі, палякі, літоўцы, грузіны, да, і мне здаецца, што з часам больш людзей ўжо гэты досвед успрыме. І яшчэ мне вельмі спадабалася ацэнка Ірыны Сідорскай, якая таксама у нас бывае тут у студыі, пра тое, што за коордынацыйную раду не шмат галасавалі, і гэта пераклікаецца з тым, што сказаў толькі што Александр Кнурович, таму што людзі ўвогуле не разумеюць, навошта парламент, не навошта коордынацыйная рада. Да, не коордынацыйная рада дрэнная. Людзі не разумеюць, навошта беларусы, навошта ім парламент, таму што ў краіне з якога там, ну, не з 96-го, можа, да, можа быць, там крыху пазней, ну, няма парламента, які б на нешта рэальна ўплываў. Парламент у Беларусі, я абсалютна згодны з тымі, хто кажа, што існуе для таго, каб падмахваць, там, падымаць рукі, націскаць на кнопкі пад законамі, указамі і гэтак далей, якія распрацоўвае вертыкаль улады. І вось у нас літаральна там хвілін праз 10 будзе крынж тыдня, і там будзе выдатная цытата пра гэта з
прапагандыста і палітолага і камуніста Андрэя Лазуткіна. Ён там прямо тлумачыць, што еўрапейскія вот краіны ўсходняй Еўропы, яны все хацелі быць прэзідэнцкімі рэспублікамі, але некаторыя просто не змаглі, вот не паспелі рэферэндумы правесці. Цяпер яны нам зайздросцяць, таму што ў іх там в парламенце беспарэд грызуцца в парламенце, вырашыць нічога не могуць. А у нас все чётенько, вот раз, типа вырашыла ўлада, і все, давай вот сверху вниз выконвай, да? То бок мне здаецца, што ў людзей рэальна ёсць гэта ў галавах. Не ў такой форме, безумоўна, як гэта прапагандысты навязваюць, да? Але вот навошта парламент, не зразумела навошта, і все, так што мы пойдзем галасаваць, да? Але я спадзяюся, што 2 гады каардынацыйнай рады ўсё ж такі, і той досвед, які людзі атрымліваюць за мяжой, яны пакажуць людзям, навошта гэты парламент. Тым больш, што параўноўваць будзе з чым. Чарговы беларускі парламент абраны всего год таму, з задавальненнем назіраем, як там працуюць народныя абраннікі. Ведаеце, у гэтым сэнсе я згодны з думкаю, і канешне, вось гэтая патрэба добрага цара, вось гэты цар недобры, ён не любіць сваіх дзяцей, трэба добры цар, які будзе рухаць наперад краіну, які будзе так хвалявацца па-іншаму неяк о звычайных беларусах. Гэта не тое, што нам патрэбна, каб краіна развівалася далей. І ў гэтым сэнсе я заўсёды прывожу прыклады, ведаеце, вось ёсць такі рэйтынг найбольш шчаслівых нацый, найбольш шчаслівых краін. І найбольш развітых таксама мы пабачым у гэтым жа рэйтынгу. І там будзе на першых радках будуць гэтыя самыя краіны Скандынавіі. У якіх чамусьці парламенцкія рэспублікі ва ўсіх. Там Швейцарыя будзе, напрыклад. І будзе пытанне, вы ведаеце, хто зараз там прэзідэнт у гэтых краінах? Да бог з імі, хто ў гэтых краінах прэм'ер-міністр? Вы не ведаеце? Таму што яго няма, ён не мелькае ў гэтых самых... Ён ёсць, але... Так. Ён выконвае, выканаўчая ўлада выконвае. Так. І таму не патрэбен гэта, ведаеце, чалавек на кані, які крычыць «За мною наперад». Для того, каб краіна была шчаслівай, каб яна была эканамічна развітой, гэты чалавек не патрэбен цалкам. І давайте, у нас реально засталося пару хвілін, да, прыклад яшчэ адной краіны, дзе ёсць моцны парламент, двухпалатны, кангрэс, сенат, гэта ЗША, дзе вось уночы па нашым часе, страшно сказаць, прызналі упершыню ў гісторыі, прызналі вінаватым 45-го прэзідэнта па крымінальнай справе. То есть до гэтага 44 і 46 яны все з імі нормально. Вот 45 апынуўся крымінальнікам. Гаворка про Дональда Трампа. І што мне найбольш цікава ў гэтым кейсе, што яго Трампа штрафуюць, магчыма, а магчыма нават і пасадзіць на нейкі час, магчыма грамадскія працы нейкія прысудзіць, гэта будзе, канешне, яшчэ больш цікава, але яму не забараняюць удзельнічаць у прэзідэнцкіх выбарах. І не забараняе яму удзельнічаць у прэзідэнцкіх выбарах якраз Кангрэс, які абмяркоўвае гэта ўсё, які там ва ўзаемадзеянні з судовай уладай, да, вот вырашыў, што неважна, як бы, чалавек, калі ён прайшоў праймерыз, калі за яго гатовыя галасаваць, а па пытанках там, канешне, за Трампа гатовыя галасаваць, можа удзельнічаць у прэзідэнцкіх выбарах. У нас бы яго ўжо закапалі. У нас нельга удзельнічаць у прэзідэнцкіх выбарах з нашмат меншымі як бы правінамі і дробязямі, да? Александр, што гэта? Чарговы паказчык таго, як у Амерыцы свабодна, а вот у нас вот пакуль не. Зайздросціць трэба ім. Вы ведаеце, што ў Амерыцы не забаронена нацысцкая сімволіка? Не ведаў. Не забаронена. І любы чалавек можа зігаваць, можа выйсці з свастыкай, і яму за гэта менавіта нічога не будзе. Хаця Амерыка воевала з Гітлерам і как бы і панесла страты, былі памерлых, шмат чаго было, і яны асуджаюць, канешне, асуджаюць нацызм, асуджаюць Гітлера, але гэта такі ўзровень свабоды, калі вось ён мае права. Пакуль ён не перайшоў некую мяжу, пакуль ён не пагражае там іншым людзям, пакуль ён не заклікае забіваць, напрыклад, ён мае права.
І таксама вельмі дзіўнае заканадаўства адносна прэзідэнцтва. Там ёсць 3 пункта, ведаеце, ён павінен быць грамадзянінам США, які радзіўся на тэрыторыі США. Ён павінен быць старэйшым за 35 гадоў. Я не памятаю, якісьці там 3 пункт, но і таксама гэта не пра крымінальныя справы. І таму злачынца, напрыклад, злачынца, які сидзіць у турме за забойства некалькіх людзей, сидзіць на пажыццёвым сроку, мае магчымасць прайсці праймеріз, мае магчымасць вывучыць сваю кандыдатуру до прэзідэнцтва і мае магчымасць удзельнічаць у гэтых выбарах. Ніхто яму не мае права забараніць. Люди самі разбяруцца, за каго ім галасаваць, за каго не галасаваць. Можа, і не жадаюць бачыць гэтага злачынца у гэтым самым, у Белым доме. Ну, у Беларусі моцная рука, якая все сама разруліць. За кого галасаваць, за кого не галасаваць, што рабіць, што весці ў Манголію, што вырабляць на МТЗ, сякеры, окей, там што-нибудь іншае, окей. Так, ну, але я дадам яшчэ крыху пару хвілінчак, падазвольце. У чым зараз сутнасць абвінавачання адносна Трампа? У тым, што у яго был перадвыбарны фонд, які празрысты павінен быць па заканадаўству ЗША, які павінен быць справаздачыцца перад грамадзянамі, перад кангрэсам, куды ідуць гэтыя выдаткі з фонда. Ён з гэтага фонда аплаціў як быццам юрыдычныя паслугі, і з гэтых грошай 130 000 было заплачана нейкай порназоркі, з якой у яго былі калісьці адносіны. І сутнасць абвінавачання ў тым, што гэта была падмана, што ён у справаздачы напісаў не тое, што ёсць на самой справе. Вось такое ён злачынца. Таму гэта вельмі дзіўна, гэта вельмі цікава, такія адносіны ў грамадстве да злачынства. Но мне здаецца, што гэта больш натуральнае, больш здаровае грамадства. Чаму? Таму што можна неяк маніпуляваць судом, можна неяк маніпуляваць там гэтымі прокурорамі і следчымі. Але калі ты выглядаеш у вачах грамадства тым самым прадстаўніком, які павінен кіраваць краінай далей, то ніхто не павінен тебе гэта забараняць. Людзі абяруць самі таго, каго яны жадаюць бачыць. Але ёсць там адзін момант у заканадаўстве. Калісьці даўным-даўно, там 200 гадоў таму было прапісана, што калі чалавек удзельнічаў у паўстанні, то ён не мае права быць прэзідэнтам. Гэтая папраўка была прапісана супраць сепаратыстаў, якія жадалі адрэзаць частку ЗША ад краіны, і зараз абмяркоўваецца, ці можам мы, а яны, вядома, яны гэтую папраўку прымяніць да гэтай справы Трампа, калі там быў гэты штурм Капітолія, ці можа гэта быць звязана, і можам на гэтай падставе забараніць Трампу удзельнічаць у выбарах. Для нас гэта выглядае як вельмі такі дзіўны серыял, не маючы дачынення да нашага рэальнага жыцця. Што ж, сябры, прынамсі ёсць прыклады таго, як працуе дэмакратычнае грамадства, і ў нас ёсць інстытуты гэтага дэмакратычнага грамадства, няхай сабе і ў выгнанні, але тым не менш абраная каардынацыйная рада, якая, я так разумею, ўжо пачала працаваць, Александр, да? Яшчэ не пачала, там першае паседжанне будзе, напэўна, там 3-6 чэрвеня, але ўжо ідуць такія размовы, перамовы паміж тымі, хто будзе удзельнічаць наконт таго, як вы слушна заўважылі, як далей будзе разгортвацца падзеі ў Каардынацыйнай радзе. Ну што ж, будзем распытваць Александра далей, я спадзяюся, што ён не будзе ад нас нічога хаваць, як проста крыніца там, на месцы падзеяў, будзе выдаваць інсайды ў рамках таго, канешне, што не перашкодзіць агульнай справе. Дзякуй вялікі, Александр, цікавы стрым, і праз тыдзень спадзяюся, што пабачымся і працягнем абмяркоўваць тое, што адбываецца ў свеце. Да пабачэння. Абавязкова, дзякуй вялікі і да пабачэння.